Книга пророка Ісаі, раздзел 12. «І ты скажаш у той дзень: услаўлю цябе, Господі, бо хаця разгневаўся ты на мяне, але гнеў твой супакоіўся, і пацешыў ты мяне. Вось жа Бог збаўлення майго, буду мець давер і не буду баяцца. Мужнасць бо моя і хвала моя Господ, і стаўся для мяне збаўленнем. Вы ж радасцю чэрпаць будзеце ваду з крыніц збаўлення. І скажаце вы ў той дзень: слаўце Господа, прызывайце імя Яго, дайце пазнаць сярод народаў творы Яго, прыпамінайце, якое высакароднае імя Яго. Спявайце Господу, бо великадушна паступіў, хай гэта будзе вядома ва ўсім свеце. Весяліся і спявай, што жывеш на Сіёне, бо вялікі пасярод цябе святы Ізраіляў.